Урывак з апавядання Янкі Маўра «Максімка». Аднаго разу ў жніўні па дарозе ад станцыі ішоў ваенны. Здалёк відаць было, як блішчалі на яго грудях ордэны і медалі. Максімка ў гэты час адзін у кутку саду паляваў на нейкага залатога жука, але зараз жа пакінуў яго, калі ўбачыў, што ў гэты бок ідзе нечы ваенны татка. А можа, гэта ўжо ягоны татка? Дарога ў дзіцячы дом ішла каля самага плота. Максімка, рызыкуючы пячыся аб крапіву, прасунуў скрозь плот галаву і прагна сачыў за падарожнікам. Калі мужчына падышоў зусім блізка, Максімка ўбачыў. Ён плячысты і такі высокі, што адны боты былі б Максімку да падбародка, а твар у дзядзькі светлы і вельмі прыемны, ды яшчэ медалі блішчаць. Магчыма, гэта і ёсць яго татка. Але як пазнаць яго? А можа, ён сам пазнае Максімку? І хлопчык стараўся яшчэ болей высунуць галаву. Ваенны прыпыніўся. «Ты куды, браток, шчаміўся, га?» – сказаў ён са смехам. «Назад не вылезеш? Можа, дапамагчы табе?» «А вось і вылезу», – адказаў Максімка і адсунуўся назад, каб паказаць, што ніякай бяды няма. Ваеннаму нічога не заставалася, як ісці далей. А Максімка садам пайшоў за ім следам. Адзіная думка валодала ім: чый гэта татка? Калі Максімка прыйшоў у дом, то ўбачыў, што ваенны сядзіць адзін у сталовай і нібы кагосьці чакае. Маленькае сэрца застукала моцна-моцна. Ён стаіўся ля дзвярэй і стаў наглядаць. Не, відаць, не чый татка, а Максімкаў. Максімка адразу пазнаў яго. Акурат пра такога самага татку ён заўсёды і думаў. І боты, і медалі, і дужы, і добры. А татка цяпер не пазнаў Максімку таму, што ён ужо вырас.